У Беларусі ўводзяць воінскі ўлік для жанчын з 19 гадоў, а пад маладзечна выявілі арсенал зброі. Праз вялікую колькасць аварыяў ДАІ ўзмацняе кантроль за матацыклістамі і спрэчнае жытло для маладых спецыялістаў. Пра што паспрачаліся Павел Латушка і Віктор Бабарыка і як вялізнага сама злавілі ў Прыпяці. З вас падабайкі і каментары, а мы пачынаем праграму «Белсат онлайн». У берасці двухгадовая дзяўчынка выпала з вакна 4-го паверху. Дзяўчынка была ў дома разам з маці. У нейкі момант жанчына пакінула дзіця адное ў пакоі з адчыненым вакном і выйшла на кухню. Калі вярнулася, то ўбачыла дачку на зямлі пад вакном. Дзяўчынка выжыла, але яе шпіталізавалі з траўмамі. Цяпер дзіцяці надаюць неабходную дапамогу. Высветлілі, што дзіця ўскараскалася на падваконне па ложку і стале, што стаялі каля вакна. У Маладзечанскім раёне работнікі інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету затрымалі мужчыну, якога падазраюць у браканьерстве. Затым міліцыянты правялі ператрусы на 2 адрасах і выявілі цэлы арсенал зброі. Ва ўладальніка знайшлі 2 незарэгістраваныя вінтоўкі, 5 паляўнічых стрэльбаў, 3 наразныя ствалы і траўматычны пісталет. Таксама вынялі глушыцель, амаль 2 кілаграмы пораху і больш за 600 патронаў. Паведамляюць, што законна зарэгістраванай была толькі адна паляўнічая стрэльба. За крадзеж жа на менскім пляжы затрымалі сапраўдных штукароў. 16гадовы хлопец і ягоны 20гадовы сябар падбягалі да пакінутых чужых рэчаў, накрывалі іх пледам, затым рабілі выгляд, быццам устрэсвалі яго і за гэтай некалькі секунд паспявалі скрасці. Такія фокусы са знікненнем прынеслі ім 1300 рублёў. Усё, акрамя грошай, вэйпаў і навушнікаў, яны выкідалі ў лес. Супраць штукароў завялі крымінальную справу. У Бялыніцкім раёне смяротнае ДТЗ з удзелам матацыкла. У вёсцы Ярмаловічы 60гадовы кіроўца КамАЗу з паўпрычэпам паварочваў налева і не саступіў дарогу матацыклу «Хонда», што ехаў насустрач. У выніку аварыі 22гадовы матацыкліст загінуў. ДАІ заклікае кіроўцаў быць асабліва ўважлівымі падчас манеўраў і ўлічваць дарожную сітуацыю ды адлегласць да транспарту, што набліжаецца. У Касцюковіцкім жа раёне даішнікі ганяліся за 2 15гадовымі падлеткамі на матацыкле. У вёсцы Сялецкая інспектары паспрабавалі спыніць матацыкл «Іж Юпітер», аднак кіроўца праігнараваў патрабаванне. Пасля непрацяглага пераследу хлопец кінуў матацыкл і разам з пасажырам паспрабаваў уцячы. Падлеткаў затрымалі. Высветлілася, што кіроўца не меў права на кіраванне, матацыкл не быў зарэгістраваны, падлеткі ехалі без шаломаў. Бацькоў непаўналетняга кіроўцы прыцягнулі да адказнасці. Акцыя «ДАІ матацыкліст» будзе трываць амаль 2 тыдні да 16 жніўня. За матацыклістамі сочаць не толькі міліцэйскія патрулі, але і беспілотнікі, а таксама рэспубліканская сістэма маніторынгу. Раней міністр унутраных справаў Лукашэнкі заклікаў больш жорстка караць кіроўцаў, якія небяспечна перавышаюць хуткасць. Да парушальнікаў абяцаюць ужываць захады ажно да канфіскацыі транспарту. Паводле ДАІ у асабістым карыстанні беларусаў каля 450 000 адзінак двухколавай тэхнікі. Толькі летась у аварыях з матацыкламі загінулі 45 чалавек. За апошнія ж 8 дзён у Беларусі зафіксавалі 2 смяротных ДТЗ з удзелам гэтай катэгорыі ўдзельнікаў руху. Напрыклад, 1 жніўня ў Берасці матацыклісты і аўтамабіліст арганізавалі хуткасны заезд на ажыўленай вуліцы. У выніку кіроўца матацыклу загінуў разам са сваёй пасажыркаю, загінуў і выпадковы кіроўца мапеду, які ехаў у спадарожным кірунку. У Беларусі жанчын будуць ставіць на вайсковы ўлік з 19 гадоў. Міністэрства абароны упершыню вызначыла канкрэтны ўзрост і абнавіла пералік спецыяльнасцяў, уладальніцы якіх мусяць прайсці гэтую працэдуру. Гэтак у спіс дадалі ветэрынарных фельчараў, лекараў, фельчар-лабарантаў, фармацэўтаў і правізараў, памочнікаў лекара, рэнтгена-лабарантаў, а таксама спецыялістаў у медычным забеспячэнні вайсковай дзейнасці. Адначасова з пераліку выключылі бактэрыялогію, санітарна-гігіенічныя лабараторныя даследаванні і тэрапію. Пастанова Міністэрства абароны набыла моц 8 жніўня ў дзень афіцыйнага апублікавання. Абавязанне жанчын з адпаведнай адукацыяй станавіцца на вайсковы ўлік у Беларусі існуе з 2020 года. Усё для людзей ці жытло для маладых спецыялістаў без гарачай вады. У тык-току завірусілася відэа з домам, што вылучылі 2 трактарыстам, якія прыехалі працаваць паводле размеркавання. На кухні ёсць пліта, халадзільнік, мікрахвалёўка і нават пральная машына.
Аднак гарачай вады ў доме няма. Адзін з ложкаў зламаны, а са станам санвузла аўтарка відэа прапанавала азнаёміцца людзям з моцнымі нервамі. Ролік хутка сабраў тысячы каментароў. Адныя пішуць, што, маўляў, трэба адмыць і можна жыць, другія пра непавагу ды нават здзек з маладых спецыялістаў. Падчас канферэнцыі «Новая Беларусь-2026» Віктор Бабарыка паразважаў пра дзейнасць беларускіх дэмакратычных сілаў. Бабарыка адзначыў, што размаўляе з сябрамі ўнутры Беларусі. Паводле ягоных словаў, яны не цікавяцца тым, што адбываецца ў дэмакратычнай супольнасці. Сам жа ён бачыць шмат сігналаў, якія гэта пацвярджаюць. Бабарыка задаўся пытаннем, як вярнуць тую каштоўнасць, якая была ў апазіцыі на пачатку 20-х гадоў. А таксама чаму 6,5 мільёнаў беларусаў у выпадку свабодных выбараў павінны будуць абраць менавіта тых, хто прысутнічае ў гэтай зале на канферэнцыі. Віктару Бабарыку апаніраваў палітык Павел Латушка. Цытата: «Я таксама размаўляю з сябрамі, у нас розныя сябры». Польскія яблыкі – адзін з сімвалаў мясцовай сельскай гаспадаркі. Іх добра ведаюць і любяць у тым ліку за мяжою. У Беларусі падобны клімат, і быццам бы таксама ёсць усе ўмовы для яблычнай экспансіі, але наша краіна істотна адстае ад суседкі ў вырошчванні і продажы гэтай садавіны. Чаму так? Польшча штогод вырошчвае каля 3 мільёнаў тонн яблыкаў. У Беларусі, паводле ацэнкі фермера Мікалая Лысянкова, сёлета добрым вынікам будзе каля 100 000 тоннаў. Пры гэтым плошча польскіх садоў прыкладна ў 3 разы большая, а вытворчасць у 30 разоў вышэйшая. Каб выйсці на польскі ўзровень, пры цяперашніх плошчах патрэбныя вялікія інвестыцыі. Польская дзяржава субсідуе садаводства, дапамагае з угнаеннямі і палівам, а таксама кампенсуе фермерам страты пасля замаразкаў. Беларускае ж садаводства, паводле эксперта, адстае яшчэ і тэхналагічна. Каля 2/3 садоў старыя яшчэ савецкага часу. Паводле Мікалая Лысянкова, каб змяніць сітуацыю, спатрэбіцца мільярды долараў. І нават пры такіх укладаннях дасягнуць польскага ўзроўню Беларусь здолее не хутка. У суседзяў на развіццё садаводства пайшлі дзесяцігоддзі. Падрабязнасці на belsat.eu. Мурмурацыя. Якое утульнае слова, праўда? Яе цяпер усё часцей можна ўбачыць у небе над Менскам. Сотні, а часам і тысячы птушак сінхронна лётаюць у паветры, утвараючы розныя фігуры. Без каментара. І зноў вялізны сом і гісторыя са шчаслівым для яго фіналам. Гэтым разам у Прыпяці злавілі сома даўжынёй 2 метры 30 сантыметраў. Паводле рыбака, рыба можа быць вагою каля 60 кілаграмаў, але дакладна ўзважыць трафей не ўдалося. Гіганта назвалі Васем і пасля кароткай фотасесіі адпусцілі назад у Прыпяць. 2,30 сантиметров, ребята. Ну это, я думаю, уже больше полтоса, больше 60 килограмм. Ну все, давай, отпускай. Я его сделал, Васю! А кто его знает? Иди подыми! Порадуй еще нас, пожалуйста. Давай, плыви. На гэтым сёння ставім кропку, стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.